сябры, як справы, чым сёння займаліся? А што новага ў дзіцячых садках і школах даведаліся? Не капрызілі? Не? Малайцы! Я таксама ніколі не капрызнічаю. Значыць, я таксама малайчына. О, а гэта што тут у нас такое? Ой, хто яго размаляваў? Напэўна, Янка. Мне не падабаецца. Ну, зусім не падабаецца. Ой, придется выправлять. Так, вот так поправлю, вот так подфарбую, тут подмажу. О, ну, зусім іншая справа. Так, кубачек у меня готовый, зараз можно и картиной заняться. Ой! А што гэта з маім кубачкам? Мне ён таксама цяпер падабаецца. Прывітанне, Яначка. Тёма, што ты нарабіў? Як што? Прыгожа размаляваў кубак. А хто табе дазволіў? Хто? Ніхто. Я ўбачыў непрыгожы кубак і зрабіў яго прыгожым. Ты ўсю маю работу сапсаваў. Я з табой не размаўляю і не сябрую. Дзяўчынкі, хлопчыкі, вы чулі? Я зрабіў як лепей, а на мяне яшчэ і крычаць і крыўдзяцца. Ведаеш што, Яначка? Заставайся тут адна. Вось. І застануся. Мой кубачак сапсаваў і яшчэ крыўдзіцца. Што мне цяпер рабіць? Прыйдзецца ўсё перарабляць. Ой, а што гэта у нас тут за малюнак з'явіўся? А, намаляваў Тёма. Ну і малюначак. Усё не так, ну вось Тёма маляваць не умее, а бярэцца. І яшчэ на сцяну павесіў. Тут, ну ўсё трэба выпраўляць. Калі я зараз выпраўлю, Тёма ж, напэўна, пакрыўдзіцца. Але ж ён! А мой кубачак сапсаваў? Сапсаваў. А я не збіраюся яго малюнак псаваць. Я яго буду выпраўляць. Ой, ну і колер не той, і кветкі не тыя. Ну і мастак, ну добра, што я выдатна малюю. І магу зрабіць так, як трэба. Яночка, ты только не подумай, что я мириться пришел. Я за своим малюнком пришел. Ой, а где он? Где мой самый лепший у свете малюнок? Самый лепший у свете? Яна! Тёма, ты меня наполохал. Что ты робишь? Что ты зробила? Я выправила помылки. Ну что ты намалявал? У меня нават вочки заболели, як я убачила. И яшчэ на сцяну повесил. Яна, гэта мой малюнак, и он мне вельмі падабаўся. У мяне раней так прыгожа ніколі не атрымлівалася, а ты сапсавала ўсё. А ты мой кубачак сапсаваў, а я вельмі старалася. А ты мою картину! Ніколі не чакаў такога тебе, Яночка. Яшчэ сябрам называецца. Прывітанне, сябры мае. Мой кубачак сапсаваў. Што гэта з нашымі Янай і Цёмай адбываецца? Гэтыя спрэчкі і крыкі я больш слухаць не магу. Трэба неадкладна ўмешвацца. Мастака можа пакрыўдзіць кожны, Як табе не сорамно, Тёма? А? Вось і правильно, Тёма, помолчи, таму што... Прывітанне, Яна, прывітанне, Цёма. Ай-яй-яй, як жа мне за вас сорамна. Ды ведаю я ўсё, ведаю. Можаце лапкамі не размахваць. Усё чула і ўсё бачыла. І вырашыла, няхай Цёма з Янай замаўчаць назаўсёды. Ды жартую я, жартую. Будзеце вы размаўляць, нават зараз можаце. Але я прапаную памаўчаць і мяне паслухаць.
Тёма, а з якой гэта пары у нас чужое браць можна? Ну, я ж хотел, Яна, а хто сказаў, што сябру можна помсціць? Я толькі... Такіх паводзінаў я ад вас не чакала. Феечка, ну выбачайце нас. калі ласка. Не ў мяне вы павінны прабачэння прасіць. А у каго? Па-першае, адзін у аднаго, а па-другое, у дзетак, якія ўсё бачылі і ўсё чулі. Яна, выбачай мне, калі ласка. Гэта твой кубачак, і я сапраўды не меў права браць яго без дазволу. Ой, Тёма, і ты мяне выбачай. Я раззлавалася і таксама дрэнна з тваім малюнкам абышлася. Сябры, выбачайце нас за паводзіны. Мы з Янкай ужо прымірыліся, так, Яна? Так, мы зноў лепшыя сябры і больш не будзем так сябе паводзіць. Ну вось і добра. Давайце з гэтай непрыемнай гісторыі вынесем патрэбны урок. Чужое без дазволу браць нельга. Ніколі. Ніколі. Ну а зараз давайце ўсе разам мультфільм паглядзім. З задавальненнем. Мультфільм. Ну што, мае маленькія сябры, надышоў час рыхтавацца да сну. Мы жадаем усім добрай ночы. І прыемных сноў. Якія я вам абавязкова начарую. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вача